Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. Ну і таксама музычная рубрика «Такога вы не чулі». Сёння у нас маладая спявачка, гэта дэбют. Сёння у Валерыі Суравіцкай, якая выступае пад псеўданімам Леар, выйшла дэбютная песня. Прывітанне, Валерыя. Прывітанне ўсім. Распавядзіце крыху пра сябе, чым вы займаецеся і як вы ўвогуле прыйшлі да музыкі. Добра, мне амаль 20 год. Я з дзяцінства спяваю, пішу музыку, і мне заўсёды хацелася проста натхняць людзей і атрымліваць ад іх натхнення. Вось. Вы пішаце на 3 мовах? Так, я пішу на 3 мовах. Але ёсць нейкая мова, вось на якой бы хацелася, можа быць, у будучыні пісаць менавіта на ёй? Ці ўсё ж вы вырашылі, што 3 мовы гэта такі спосаб найлепшага самавыражэння? Мне ўсё больш і больш хочацца пісаць чамусьці толькі па-беларуску. Я да гэтага прыйшла, і я ўжо даўно нічога не пісала на іншых мовах. Таму гэта для мяне бліжэй за ўсё. Але сёння мы слухаем песню? Мы слухаем расійскамоўную песню «Чик-чирик». Пра што гэтая песня? Гэта такая воздушная гісторыя маладосці, гісторыя пошуку сябе, гісторыя пошуку свабоды. Давайте паслухаем. Добра. Музычная рубрика «Такога вы не чулі», Леар, песня «Чик-чирик», дэбют на Еўрарадыё. Небо со вкусом ванили, сегодня сложены крылья. Хочется, чтобы, как в фильме, мы с тобой не грустили. Стать свободным безумно просто. Бери рюкзак и закидывай кроссы. 8 лети лоукостом, молчи, никаких вопросов. Летай, летай, скачи, скачи, чик-чирик, чик-чирик. Чик-чирик, чик-чирик. Летай, летай, скачи, скачи, чик-чирик, чик-чирик. Я держу тебя за мизинчик. Чик-чирик, чик-чирик. Я держу тебя за мизинчик. Чик-чирик, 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 чик-чирик. Жизнь лопается пузырем баблгам, от любви в голове тарарам. Не хочется рано вставать по утрам, нужно лететь к большим городам. Это смешная привычка, глядеть голову наклонив, как птичка. Всегда выбирай черничный, это не ключ, это отмычка. Тебе скажут, ты не прыгнешь выше головы никак. Тебе скажут, ты не сможешь и летаешь в облаках. Тебе скажут, ты не слушай, только ты решаешь сам, где тебе остановиться, где твоя высота. Скачи, скачи, чик-чирик, чик-чирик. Чик-чирик, чик-чирик. Летай, летай, скачи, скачи, чик-чирик, чик-чирик. Я держу тебя за мизинчик. Чик-чирик, чик-чирик. Я держу тебя за мизинчик. Чик-чирик, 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 чик-чирик. Такого вы не чулі на Еўрарадыё і маладая спявачка Леар з прэм'ерай песні «Чик-чирик». Калі ласка, сядайцеся на тое ж самае месца, Валерыя. Увогуле, калі вы пішаце песні, на што вы перадусім арыентуецеся і як для сябе абралі стылістыку, якую хочаце працаваць?
Ну, калі я пішу песні, гэта на агул натхнення, то бок няма нейкай арыентацыі на штосьці. Гэта проста, ну, звычайна гэта штосьці хвіліннае. Вось мяне натхніў фільм ці нейкі трек, і я адразу саджуся і ведаю, што мне трэба штосьці напісаць. У вас есть музычная адукацыя? Так, я вучуся в універсітэце культуры. Ага, менавіта на спевах? Так, на спевах. Угу. А хто ваш педагог? Ірына Дарафеева. О, як вам пашанцавала. І як, дарэчы? Ну, гэта даволі цікавы вопыт, проста пазнаёміцца з гэтым чалавекам, зразумець, хто яна такая, чаму і як адбываецца ў яе што ў жыцці. Гэта цікавы чалавек, сапраўды цікавы. І мне сапраўды пашанцавала, што я трапіла менавіта да яе. Яна ведае, што вось вы пішаце песні, як яна слухала іх, як яна да гэтага ставіцца? Яна слухала мае песні, яны ёй падабаюцца, ну, калі яна праўду кажа, канешне. Яна добра ставіцца да таго, каб, в прынцыпе, любы чалавек раскрываўся ў тым плане, у якім ён хоча раскрыцца. Але ёсць нейкія арыентыры, я не ведаю, можа быць, замежныя, ось нейкія там вашыя куміры, вы трымаеце на іх курс, маўляў, вось хачу там быць падобнай там у плане музычным там на Тейлор Свіфт, напрыклад. Ну, не на Тейлор Свіфт, але даволі блізка. Я заўсёды хацела быць у музычным плане падобнай да Эда Шырана. Гэта Вас нават колер сапраўды валасоў. мой кумір. Мне вельмі падабаецца ягоная музыка, тое, што ён робіць, як ён паводзіць сябе у адносіне да іншых людзей. І гэта той чалавек, на якога я заўсёды буду раўняцца. Але вось, напрыклад, калі вы зараз напісалі песню, вы да некага хадзілі з ёй, хто вось сказаў, так, гэта можна выпускаць, гэта крута. Не, гэта такога маё не месца. бывае. Бок вы упэўнены ў тым, што робіце? Так, збольшага. Добра. Якая ваша мэта? То бок вы хочаце заняць нейкую сваю нішу на беларускай сцэне, я так разумею, так? Так, але мая мэта гэта ўсё ж такі натхняць людзей, а не проста пашырваць аўдыторыю, больш славы, неяк сабе зрабіць. Не, я заўсёды хацела менавіта натхняць. І я бачу, што мне гэта ўжо атрымліваецца, і хочацца ўсё больш і больш. Ну, але я гляджу, што вось нас глядзяць людзі, зараз наш эфір, і, ну, глядзела, у вас ёсць соцсеткі, і вы там таксама, ну, як бы рэкламуеце ўсё адно сябе, правда? Ну так, конечно. Гэта ж все ж, ну, мне падаецца, ў наш час неабходна для музыкаў, каб пра іх больш людзей. Ну, людзей можна насняць, калі шмат хто пра сябе ведае, правда? Так. Ясна. Ну, увогуле, як вам падаецца, якая зараз беларуская музыка? Вам падабаецца тое, што ў ёй адбываецца? Ці часта вы ходзіце на канцэрты, слухаеце іншых музыкаў? На канцэрты я хожу такі не вельмі блізкая да мяне музыка. А што вам блізкае? Эд Шыран? Ну, вось так, Эд Шыран, Шон Мендес. Нізкі, дарэчы, вельмі, ну, збольшага гэта бліжэйшы гурт да мяне, да таго, што мне падабаецца. Паліна таксама вельмі цікавая музыка. Для таго, каб аўдыторыі спадабалася твая музыка, ну, патрэбна шчырасць, правда? Канешне. Што яшчэ патрэбна? Упэўненасць у тым, што ты робіш. То бок проста займацца і пісаць тое, што табе падабаецца. А яшчэ? Пра шчырасць мы ўжо сказалі. Трэба нават у музыцы быць проста самім сабой. Не трэба ніякіх масак. Проста вось паказваць тое, паказваць сябе такім, які ты ёсць. Ну, вось тэксты я вось паслухала, так? То бок гэта такія ўжо сучасныя тэксты, і яны больш будуць зразумелы ўсё ж вось вашым равеснікам, мне падаецца. Все ж такі гэты тэкст напісаны не мной. Гэты тэкст напісаны ўсім вядомай Дашы Белькевіч. То бок вы самі тэксты не пішаце? Я пішу тэксты, але вось менавіта гэты трек, гэта ўсё ж такі тэкст Дашы. Ясна. Але у прынцыпе, вось якімі мусяць быць сучасныя тэксты, каб чаплялі? Таксама шчырымі? Канешне, шчырымі, да. Ну, я не ведаю, мне няма такога вось арыентацыі, вось дакладна трэба пісаць тое ці іншае. Проста вось што мяне натхняе, тое я пішу. Як бачу, так і пішу. Але ваша музыка на каго разлічана? Вы хочаце, каб хто вас слухаў? Якая аўдыторыя была вакол вас? Моладзь.
конечно. Тому що я сама молода, і дорослим людям, до речі, подобаються мої пісні, навіть часом більше, ніж молоді, але все ж таки моя орієнтировка на молодь. Угу. Ви десь виступаєте? Час від часу. А де? Ну, на неких невеликих фестах ці у неких кав'ярнях. Угу. Ви хочете себе реалізовувати як співачка з нейкім бендом, ці все ж там якби сольная співачка, яка потім освоїть різні синтезатори і там выступаць вось як Паліна гэта робіць Аня Жданова. Мне вельмі хочацца сабраць сапраўды добрую каманду музыкаў, якія б заўсёды стаялі на сцэне зі мной, і проста ну гэта дадае нейкай упэўненасці, калі ты ўсё ж такі выступаеш. А быць самой прынцэсай на сцэне проста. Ну, прынцэса, калі ты прынцэса на сцэне, ты заўсёды прынцэса, нават калі з табой яшчэ ёсць музыкі. Я нагадаю, што гэта музычная рубрыка «Такога вы не чулі», спявачка Леар, Валерыя Суравіцкая. Сёння наша госця. Валерыя прадставіла песню, свой дэбютны трэк, ён называецца «Чык-чырык». Гэта песня пра маладосць. Так. Так, якія вашы там вось бліжэйшыя мэты? То бок будзе нейкая, можа быць, будзе нейкі альбом, будзе прэзентацыя, напрыклад, нейкая канцэртная. Што вы зараз плануеце рабіць? Альбом дакладна яшчэ будзе не хутка, але проста працаваць над тымі трэкамі, якія зараз ёсць, і выпускаць іх. А нейкія бліжэйшыя канцэрты, дзе вас можна пачуць? Зараз нічога няма, на жаль. Ясна. Ну што, у такім выпадку будзем з вами развітвацца. Дзякую, што да нас завіталі. Я нагадаю, што гэта музычная рубрыка «Такога вы не чулі». Леар сёння выканала песню «Чик-чирик». Гэтую трек можна паслухаць у нашых сацыяльных сетках, у Фейсбуке, ВКонтакте, Одноклассниках, на канале YouTube, а так сама на нашым сайце euradio.fm. Прыходзьце да нас яшчэ. Дзякуй вам вялікі. Шчасліва.